Наш вот стальник Зорка Венера пытается: Константин, а ці даводзілася вам писать верши под заказ? Прыходзілася і шмат вершаў напісалася пад заказ. Калі працаваў я начальнікам прэс-цэнтра у УВД Мінскай вобласці, то былі імпрэзы, былі цікавыя сустрэчы з вядомымі людзьмі. І многа напісалася вершаў такіх пад заказ. А першы верш, песня, вот калі мы уже тут вы мяне праставілі як паэта-песенніка, адбылася ў Слуцку, калі аднаму вядомаму, цікаваму чалавеку было 50 год, і папрасілі радня напісаць песню пра яго. Я написал песню, и она так кранула самодеятельность. У нас как раз была тогда самодеятельность цудовная у Слуцку. И хлопцы с живым гуком выконали эту песню у Доме культуры. То родня сидела, плакала от асалоды и замилования. И вот одразу нечто такое, значит, нахлынуло, поэтичное. И начались нараджаться песни. И вот памятаю, першая песня нарадзілася гумарыстычная, такая Зязюля Варажбітка, вось, якую ансамбль «Беседа» падхапіў і праспяваў. І другая песня, якая трапіла сябрам бацькоўскай з рук. Вось, ну і пашло. Так што не заўсёды гледачы плакалі, а яшчэ і смяяліся.